Два чалавекі загінулі на пажары сціслаўскім раёне яшчэ два пацярпелі, гарыў прыватны жылы дом. Да До прыбыцця пажарных разлікаў з будынка самастойна выйшлі на вуліцу двое мужчын, іх з дыягназам атручвання прадуктамі гарэння шпіталізавалі. Пачас ліквідацыі пажару адным з спакояў выратавальнікі знайшлі целы, жанчыны і мужчыны. У ходзе разбіральніцтва высветлілася гэта 53хгадовая гаспадыня дома ўладання і яе 60гадовы госць. Па меркаванні спецыялістаў пажар мог адбыцца за неасцярожнасці куррыне.